Адраджэнне ткацтва пачалі з масавай акцыі. Больш як 10 вераснёўскіх дзён па дарогах Будакашалёўскага раёна праходзіў кросны шлях. Унікальная магчымасць далучыцца да традыцыі продкаў. На адзін дзень у мясцовай вёскі прывозілі ткацкі станок, на якім кожны жадаючы мог унесці свой уклад у выраб вялікага агульнага рушніка. Цяпер ён будзе захоўвацца ў цэнтры ткацтва, будаўніцтва якога павінна завяршыцца ў гэтым годзе. До данной ініцыятывы праводзілася анкетіраванне, на котором более 70% населення высказалася за то, чтобы открыли данный центр, и он будет пользоваться, соответственно, спросом у населения. Цэнтр ткацтва размесціцца ў будынку Дома культуры вёскі Гусявіца. Яшчэ ў 4 вёсках раёна будуць адкрыты яго філіялы. Праект фінансуецца Еўрасаюзам і рэалізуецца ў рамках праграмы развіцця Арганізацыі Аб'яднаных Нацый. У планах таксама адкрыццё майстэрні і метадычнага кабінета. Апрача непасрэдна адраджэння некалі распаўсюджанага занятку, у цэнтры плануюць сур'ёзна вывучаць традыцыі мясцовага ткацтва з наступным апублікаваннем навуковай працы. Праз некалькі год, кажуць, рушнікі павінны стаць брэндам не толькі Гусявіц, але і ўсяго Будакашалёўскага раёна. Я, во всяком случае, знаю в Будакашалёвском районе рушники, которым уже более 150 лет. И мы и предполагаем копировать этот узор, не внося в него какие-то элементы своего нового, новодельного. Одновременно с этим мы планируем и создавать новые совершенно рушники с орнаментом, нетрадиционным для Будакашалёвского района. То есть будем сохранять и поддерживать традицию Будакашалёвского района, копировать, но и создавать новые. Навой, берда, батан, притужальник – это детали ткацкого станка, покуль ведомые в основном только специалистами и рамесникам. На другим фестивале рушников об их не только расскажут всем гостям, але и проведут майстер-классы. Хоть только одним фестивальным днем осветницкая деятельность не обмяжу. Калі ўсё атрымаецца, у цэнтры ткацтва створыць яшчэ і музейны пакой, а Гусявіцы ўключыць у турыстычныя маршруты. Фестываль рушнікоў на Будакашалёўшчыне гэтую малую архітэктурную форму па згадзенні сельскім саветам вырабілі ў мясцовым клубе. Пасля завяршэння мерапрыемства разбіраць яе не сталі. У наступным годзе фестываль рушнікоў у Гусявіцах абавязкова адбудзецца зноў. Алексей Сінцюроў, Яўген Макеенка, тэлерадыёкампанія «Гомель», Будакашалёўскі раён.